Добры дзень. Чаму Аляксандр Лукашэнка ўступіўся за Насцю Рыбку? Як на адным баку апынуліся кіраўнік Беларусі і расійскі апазіцыянер Навальны? Што вызначае грамадская думка? Гэта мы абмяркоўваем з маімі калегамі, вядучым тэлеканалу «Настоящее время» Цімурам Алеўскім Добрый. і Юрыем Дракахрустам, а на відэасувязі з Менску моя калега Наста Пілюгіна. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Ці павінная беларуская дзяржава дапамагаць Насці Рыбцы? Апытанне ў Менску. Она то гражданка Беларуси, но ее поведение, я бы за нее не заступалась, честно говорю. Не в свое дело она влезла, девочка. Но было бы неплохо, чтобы они вступились, она же все-таки наша, правильно? Голас свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам, відэонарысы пра нашую мову ў дзяржаве і грамадстве. Сёння слова дня «жесточайше». У расійскай інтэрнэт-прасторы гэтае слоўца, дзякуючы кіраўніку Беларусі, лічыцца асноўным беларускім мэмам. Ну і на пачатку каротка пра скандальную справу. Беларуская грамадзянка Анастасія Вашукевіч, больш вядомая як Насця Рыбка, і нараджэнец Беларусі секс-трэнер Аляксандр Кірылаў, ён жа Алекс Леслі, сталі шырока вядомымі пасля расследавання расійскага апазіцыянера Аляксея Навальнага пра магчымыя карупцыйныя сувязі алігарха Алега Дзерыпаскі і крамлёўскага чыноўніка Сяргея Прыходзькі. Улетку 2016 году Алег Дзерыпаска і Сяргей Прыходзька, плаваючы разам на яхце, нібыта абмяркоўвалі ўмяшанне ў амерыканскія выбары. На гэтай яхце ў ліку іншых дзяўчат з эскорт-агенцтваў была і Анастасія Вашукевіч. Пазней пра тое, што адбывалася на яхце Дзерыпаскі, яна расказала ў сваёй кнізе і ў сацыяльных сетках. Расследаванне фонду барацьбы з карупцыяй Аляксея Навальнага выйшла 8 лютага, а ўжо 10 Алег Дзерыпаска падаў на Вашукевіч і Кірылава ў суд за збор і распаўсюд інфармацыі пра яго прыватнае жыццё без ягонай згоды. У канцы лютага 2018 Вашукевіч і яшчэ сямёх чалавек затрымалі ў Тайландзе. Іх абвінавацілі ў арганізацыі незаконных секс-трэнінгаў. У студзені сёлета прысудзілі умоўны тэрмін і дэпартавалі з Тайланду. Як толькі яны прызямліліся ў маскоўскім аэрапорце Шарамецева, іх затрымалі ў рамках крымінальнай справы, заведзенай у Расеі за ўцягванне ў заняткі прастытуцыі. Пасля арышту Вашукевіч Навальны паведаміў са спасылкай на матэрыялы тэлефоннага праслухоўвання, якія апынуліся ў ягоным распараджэнні, што арышт Рыбкі замовіў Дзерыпаска. Ребят, извините, пожалуйста, от меня, Елизавета Дерипаска и Сергеем Приходько. Мне очень жаль, что так все получилось. Искренне мне очень стыдно за то, что так все произошло. 22 студзеня Аляксандр Лукашэнка загадаў тэрмінова заняцца вызваленнем грамадзянкі Беларусі. У той жа дзень Вашукевіч і іншыя затрыманыя разам з ёй былі вызваленыя без прад'яўлення абвінавачання, але абавязаныя на першае ж патрабаванне з'явіцца ў суд. Цімур, ну вось па вашых звестках, чаму так хутка вызвалілі Анастасію Вашукевіч, не выставіўшы абвінавачванняў? Ці паўплывала вот это выкрыццё Навальным таго, што Дзерыпаска паўплываў на тое, каб яе арыштавалі, ці ўсё ж тут, ну вот, беларускі МЗС Аляксандр Лукашэнка вызвалі Насцю Рыбку? Ну, потому что Настя Рыбка – это белорусская Надежда Савченко. Только со знаком качества. Потому что Надежда Савченко участвовала в войне с точки зрения любой страны, все равно так или иначе держала в руках оружие, а Настя Рыбка просто поимела российского олигарха и к тому же стала известны милитаристские планы, оказывается, России по вмешательству в американские выборы. Ну и кроме того, почему бы Александру Лукашенко не добиваться совершенно точно экстрадиции своего гражданина на свою территорию, при том, что он наверняка понимает, что по закону, по которому действовала Россия, было все сделано совершенно верно. Это такой, мне кажется, немножко троллинг. Тут надо понимать, что Настя Рыбка, она же сейчас обвиняется по российским законам и оказалась на российской территории. Все разговоры о том, что она была в транзитной зоне, они несостоятельны с точки зрения, ну, как бы территориальной, экстерриториальной и территориальной целостности. Транзитная, нетранзитная зона – это Россия. Ее арестовали по закону. Но в случае, когда вот прямо сейчас обсуждается будущее союзного государства и вообще-то независимость Беларуси стоит под вопрос, по крайней мере, Москвой в этом случае этих переговоров, вот именно такое настоятельное требование разделения на своих и не своих граждан, оно отлично, мне кажется, должно работать на внутреннем поле Беларуси в первую очередь. Вот, працягваючы вашу паралель, я сачыла за тым, як вызвалялі Надзею Саўчанку, Парашэнка на самалёце прылецеў за ёй. Нават з фэйсбука свайго выстаўляў, як яны ў самалёце з Саўчанкай. На лётнішчы ўжо адразу Цімашэнка сустрэла і запрасіла. запрасіла там яе, ну, ці ўжо яна ўжо была сябрам яе Ну, партыі, да. во-первых, да. Тут Если таких крокаў не если бы будзе. Лукашенко это сделал, во-первых, бы доказал, что он патриот. Во-вторых, привез бы в Беларусь, я не знаю, секс прямо на самолете, выпустил бы его в страну, ну, в том виде, в котором это ассоциируется с Настей Рыбкой. И вообще, мне кажется, выглядел бы как красавчик. Настанова пасля арышту Насці Вашукевіч у байнеце, ў сацыяльных сетках распачалася кампанія ў яе абарону, з'явіліся безліч мэмаў, фотажабаў, з'явілася петыцыя, якую даволі шмат людзей падпісала, патрабавалі, каб афіцыйны Менск заступіўся за беларуску. Ну вот распавядзіце пра гэтую кампанію, наколькі шырокая яна была, наколькі вот якая была матывацыя ў людзей і што менавіта вас найбольш у ёй уразіла? Я б ўсё ж не сказала, што мэмы, фотажабы і твіты — гэта можна арганізаваць у нейкую кампанію. Сапраўды, блогер Яўген Ліпковіч ствараў петыцыю за вызваленне Насты Рыбкі, якая мусіла адрасавацца ў адміністрацыю прэзідэнта і беларускі МЗС. І яе ўсяго падпісалі 288 чалавек на цяперашні момант. Можна тыпы жартаў усе падзяліць на тое, што там былі жарты, што гэта вельмі файны сцэнар для кіно і трэба прадаваць Беларусі як мага хутчэй правы за мяжу, Оскар гарантаваны. Былі жарты кшталту, звязаныя з прозвішчам Насці Рыбкі, якія яна сама і Алекс Леслі запусцілі пасля публікацыі расследавання Навальнага. І важна адзначыць, што менавіта Насця Рыбка і Алекс Леслі, іх каманда, яны моцна згулялі на двух рыбка-гейтах, таму што яны значна нарасцілі свае суполкі, выйшлі, так бы мовіць, на новую аўдыторыю. І цяпер, калі раней яны прадавалі толькі секс-трэнінгі рознага кшталту, цяпер яны могуць прадаваць і рэкляму ў інстаграме. І нават сама Вашукевіч пасля свайго вызвалення, яна завяла чарговы інстаграм, на які ўжо пасыпаліся падпісанты. Пасля вызвалення Вашукевіч былі наступныя меркаванні, што сапраўды Лукашэнка гэтаму паспрыяў, беларускі МЗС, і што Лукашэнка у прынцыпе хоча быць у трендзе, каб электаральна перад выбарамі нарасціць нейкую аўдыторыю. Вось такія меркаванні былі. Ага, дзякую, Наста, Юра. Ну, от сколькі мы тут пакуль яшчэ эту канкрэтную лічбу не знайшлі, колькі грамадзянаў Беларусі знаходзяцца ў расійскіх турмаў, але іх, ну, дастаткова там. Чаму за іх не вступаецца беларускі МЗС, асабіста Аляксандр Лукашэнка? Дзеля чаго вось у гэтым рыбкагейце спатрэбіўся Аляксандру Лукашэнку імідж вызваліцеля Насці Рыбкі? Ці ён таксама на гэтым нейкія так дывідэнты атрымае? Ну, ведаеце, я цалкам згодны, в принципе, с поглядам Тимура, что это, конечно, чистая политика. И это, як кажуць, такая гульня по архетыпах. Вот жанчына, ахвяра каго? Алігархаў і іх крамлёўскіх памагатых. На нас зараз на Расія, як бачыце, наязджае. Мы ж не супраць Расіі. Расійцы — это браты. А вот это вот варьё, вот это наши ворагі. Вот из-за них, вот это все они устроили. А жанчына потерпела. Ну да, и она, так сказать, не монахиня, мягко кажучы. И Лукашенко, дарэчы, вот он не гуляет на вот этой теме, як сказал Тимур, так сказать, он не разыгрывает сексуальную тему, он старомодный человек, ну да, всякое бывает, так сказать, она не монахиня, але яна ахвяра тых, і тут як бы такія як бы послания, Ну и что, потом- что хлопцы олигархи, так поиметь, как рыбку, Беларусь у вас не атрымаецца. И таму мы и рыбку нават будем оборонять. Вот я бы сказал, вот такое послание, в том лику и русским, и русские. Потому что они, ну что, ну девка потерпела от этих вот бандитов. А в принципе, значная частка российского насельніцтва, они могут там любить Путина, хотя зараз уже его не надто. А вот что Дерипаска зусім не іх кумір, это дакладна. І Лукашэнка вельмі, так бы мовіць, дакладна пусціў эту стрелку, так сказать, чик, і глядзіце. Русским падабаецца, беларусам падабаецца, кому не падабаецца. Но есть еще один аспект, конечно, хочется сказать, что в этой истории очень странно выглядит сам Олег Викторович Дерипаска. Хочется вот просто к нему обратить, на какую камеру мне посмотреть. Вот на эту, наверное, Олег Викторович Дерипаска. Вы разрешаете фотографировать вас на яхте с Приходько, где вы обсуждаете, извините, вмешательство России, то есть главнейшую, может быть, спецоперацию этого века. То есть по всему видно, что вы относитесь к человеку, Анастасии Вашукевич, как к вещи. Как к столу или как к стулу. И вот стул вас ударил. Ну, вернее, вы о стул ударились. У вас заболела нога. И вы пошли и на стул подали в суд. Олег Викторович, вы нормальный человек вообще? И вот я думаю, что это все контекст, конечно, да. Так можно разве делать? Ну, вы же мужчина. И я думаю, что это, конечно, отыгрывается. И в этом смысле он абсолютно прав, Александр Лукашенко. Ну, прав, конечно. Тимур, а вы вот ведаеце, это цікавая таксама рэч, потому что у яго ж там есть і некая служба бяспекі, якая павінна была просто глядзець і сказаць: Да, они в «Спадар голову Дерипаска, вообще не вы, брали. так сказать, а там же люди все-таки из КДБ, так сказать, ФСБ, что вы аккуратней». А у меня такое адчуванне, что это, вот знаете, такая русская широта. Вот они сидят на этой яхте, сидят какие-то. И мы говорим про что хотим. И нам, по большому счету, Абсолютно, да. плевать на все, на Америку, да и на Путина. Не, на Америку не плевать, и на Путина не плевать, на вокруг себя плевать, потому Вот что это мы, всё наше. Как Ну да. у Евтушенко, помните? «Желаю выйти тутова, рубите дверь по мне». Вот это вот такое вот. Ну, я б хацела такую рэмарачку зрабіць: у беларускага кіраўніка таксама есть служба пратаколу пры кіраванні справаў прэзідэнта, і там таксама вельмі мала фактаў пра то, як там з'яўляюцца вельмі прыгожыя, высокія, мадэльнага выгляду дзяўчыны. Але, ну, я мела кантакты са сваіх крыніцаў з людзьмі, якія блізка знаёмымі з некаторымі супрацоўніцамі этой службы пратаколу, і там пытанні бяспекі, пытанні, што нічога не выйдзе Ну, конечно, па-за они не межы, ходят со своими телефонами. Яны абмяркоўваюцца на самым пачатку і як бы вельмі жорстка выконваюцца ў Беларусі. Ну, есть У России еще не один, так. конечно, момент. Это то, что я не помню никого из граждан Беларуси, которым бы получили такую известность в результате такого скандала. Просто она единственная такая. И вот она прилетает в Москву, и на глазах у всех белорусов ее вяжут, а она сопротивляется, усаживают в это кресло, как, я не знаю, как вельмі жорстка колбасу. вяжут, Да, да. вот это все, конечно, выглядит как именно. Я думаю, что все переговоры, которые происходили между Лукашенко и Путиным накануне, вот в декабре, они все ложились на этот фон. Ну, конечно, ложились. Но тут очень странно, потому что на самом деле Александр Лукашенко напоминает так тщательно и настоятельно сейчас гражданам своей страны, что белорусы – это белорусы. Мы Они будем их русские, оборонять. они русские со знаком качества, а все-таки это отдельная страна, отдельный народ, и у него есть своя гордость, и даже падшую женщину мы будем защищать как первую леди, то тогда возникает вопрос, наверное, они не договорились ни о чем в Кремле, потому что это, конечно, размежевание. Ну, тут мы яшчэ працягнем. Вот я хочу згадаць, 23 студзеня была прэсавая канферэнцыя адваката Анастасіі Вашукевіч. Ён заявіў, што яе вызваленне не ма заслугі беларускіх дыпламатаў. Ну, вот, нягледзячы на тое, што прэсавая сакратарка Лукашэнкі напярэдадні казала, ну, што кіраўнік дзяржавы тэрмінова загадаў заняцца вызваленнем. Пазней сама Вашукевіч, вот, Наста Пелюгіна ўжо згадвала, у відэазвароце ў інстаграме дзякавала за вызваленне з турмы сродкам масавай інфармацыі, свайму адвакату, ну і, я працытую, прэзідэнту маёй любімай краіны за дапамогу, якую ён аказваў. Пры гэтым ні на відэо, ні ў каментарах яна не сказала прэзідэнту, якой краіны яна ўдзячная. Ну, ці павінна беларуская дзяржава дапамагаць Насці Рыбцы? Такое пытанне мы задалі мінакам на Менскай вуліцы вот літаральна за некалькі гадзінаў да яе вызвалення. Давайте паглядзім адказы. Но если смотреть со стороны как гражданина нашей республики, то да. То есть она, что бы она ни делала, она все равно гражданин нашей страны. А другое, чем она занимается, это уже другая юрисдикция, как бы. Непонятная ситуация, нет ясности, что там произошло на самом деле. Вот если будет более подробно и понятно, что получилось, а так мы просто не в курсе, я не знаю, что ответить на этот вопрос, потому что не владею ситуацией реальной. Она то гражданка Беларуси, но ее поведение, я бы за нее не заступалась, честно говорю. Не в свое дело она влезла, девочка. Но было бы неплохо, чтобы они вступились, она же все-таки наша, правильно? А у нас же пропаганда идет, что все друг за друга, поэтому я думаю, было бы правильно, чтобы они вступились, конечно. Я мяркую, што павінна дапамагчы і разабрацца, што здарылася. Ну, всё. Нават нягледзячы на тое, чым яна займалася, на яе там нейкі маральны. Нягледзячы, да, разабрацца і дапамагчы. Если она является гражданкой Беларуси, то, конечно, должны. То есть государство должно и власть защищать любого своего гражданина в любой ситуации. Ведаеце, калі яна ўжо много год жыве ў Маскве, гэта яе асабісты выбар і, ну, напэўна, гэта і затрыманне яе прывяло, ой, да затрымання прывялі яе дзеянні, за якія адказвае яна сама. Чаму дзяржава павінна умешвацца ў гэтыя справы? Я не ведаю, адказна ці не адказваць, ці не адказна дзяржава за тыя дзеянні, якія робіць чалавек за мяжой. Ён сам павінны быць адказны за свае дзеянні. І я не магу сказаць, што дзяржава павінна штосьці рабіць у гэтым выпадку. Ну, то бедна, калі вот мы пагаварылі з журналістамі, якія рабілі это пытанне, што практычна все людзі, да каго яны звярталіся, это праўда быў цэнтр Менску, ведалі пра справу Насці Рыбкі. Сігур, а каб такое пытанне ў Маскве правялі, адрозніваліся б Я адказы? Думаю, что знали бы, конечно. Ну, многие знали, не все, но многие. Во-первых, все-таки, ну, центральный канал не показывали те люди, которые смотрят только телевизор, может быть, ничего не знают про Настю Рыбку. В интернете это все знают, потому что Навальный сделал ее совершенно знаменитой, плюс она сама человек, который. Это образ, который очень легко, но распространяется. Я думаю, что вот просто я посмотрел этот опрос, и тут я не согласен там с некоторыми людьми, которые говорят, что не должны. Нет, на самом деле, конечно, страна, держава должна защищать каждого своего гражданина, каждого. Просто история с Настей Рыбкой, она отличается от остальных. Вы там говорили, а вот много белорусов в российских тюрьмах. Ну, правда, общее государство, почти общее юридическое поле. Наверное, и россияне есть в белорусских тюрьмах, да? Они там какие-то криминальные совершали преступления, там сидят в тюрьмах. Окей. Хотя, если разобраться, то вот, например, в России есть такие статьи, как, например, статья о хранении наркотиков, народная статья. По ней сесть, чтобы для этого, в общем, большого усилия делать не надо. Иногда сотрудники полиции их просто подбрасывают. И, в общем, было бы неплохо, если бы Александр Лукашенко сказал: «А, кстати, давайте-ка мы пересмотрим, мы не очень доверяем вашей этой уголовной статье за распространение наркотиков, уж больно много там странных дел. Может быть, вернем белорусов к нам, пусть они лучше у нас посидят Ну, у спокойно». нас яны яшчэ даўжэй сядуць па Вот. нашым заканадаўстве. Это Вельмі жорсткае заканадаўства. К примеру, да. Но вот смотрите, раз так, тогда. А вот эта история, конечно, абсолютно политическая, но я считаю, что должны, конечно, вписываться. Но должны говорить: да, это наши граждане. Просто потому, что она политическая фигура. Как ни странно, Настя Рыбка, мне кажется, она до конца вот сейчас только начала осознавать, во что она, с чем она имеет дело. Но когда российские правозащитники стали говорить, что, в общем, она, конечно, должна считаться политической заключенной, если бы ее посадили в тюрьму, они, конечно, абсолютно правы по формальным признакам. Она поучаствовала в политическом скандале. Она преследуется за то, не за то, что она снимала на камеру, ее за это не обвиняют. Ее преследуют исключительно по политическим мотивам. По крайней мере, подоплеку это преследование, ее очень легко проследить. Ну и, извините, она перебежала дорогу самой-самой верхушке государства российского. Ну, конечно, она политически заключенной была бы. Наста, а вот на што вы звярнулі ўвагу ў апытанні? Ну вот палітычных якіх акцэнтаў такіх вялікіх не ставілі, што Насця Рыбка палітычная зняволеная, так? Але вот, ну, што для вас было істотна ў гэтых адказах? У Расіі якраз абмяркоўвалі тэму таго, што ці прызнаваць у Расіі Насцю Рыбку зняволенай. Дыскусія развівалася сярод супольнасці Мемарыялу. Я вось прыгадала выпадак, калі мой блізкі сябар, яго затрымалі якраз у Санкт-Петербурзе, і за ім нават у яго прыязджаў вызваляць з паліцыі консул. То бок, і прынцыпе, напэўна, тут беларускія ўлады вырашылі пахайпіць на гэтым. Ну, калі мы, напрыклад, прыгадаем выпадак з Эдуардам Пальчысам, беларускім блогерам, то калі яго затрымалі ў Расіі, вельмі доўга была рэакцыя МЗС, і экстрадыцыя сама займала доўгі час. Запытанне важна азначыць, што некаторыя людзі азначалі, што ў прынцыпе, чаму мы мусім займацца яе вызваленнем, калі яна займалася нейкай неправільнай дзейнасцю. Нават я недавно праглядала, што пісала на гэты конт дзяржаўнае выданне «Белта». «Белта» не прысвяціла Вашукевич ніводнага радку, а тэлеканал АНТ публічна ў сваім эфіры абмяркоўваў, асуджаў дзейнасць Вашукевич. І гэта, ну, важна значыць, што тэма сексу ў Беларусі, яна табуяваная, і актуальна, што цяпер абмяркоўваюць апублікаваную праграму урокаў асновы сямейнага жыцця, але, напэўна, яна ўжо састарэла на момант сваёй публікацыі і напісання, бо там ёсць пэўныя аспекты, што пара пачынае жыць, толькі калі ўступае ў шлюб, што знаёміцца трэба офлайн, хаця маладзёны збольшага знаёмяцца ў інтэрнэце, і сам выхад, сустрэча офлайн для іх — это ўжо сур'ёзны крок. Юра, ну вот вы каротка, вашы ўражанні. Вот сапраўды маральны бок не быў галоўны абсалютна вот у гэтых адказах. В якім сэнсе не быў? Тут сышлося некалькі як бы чыннікаў. Па-першае, это шырокая вядомасць этой гісторыі. Выпадковыя людзі ведалі, пра што ідзе размова. Другое, это вельмі такое, ведаеце, трапленне на аўдыторыю жоўтага друку. Люди ўвогуле во всем свеце любят читать, як, так сказать, сильные мира сего, спартоўцы там, багатыя люди, як яны жывуць, То есть Александр якія ў них Лукашенко семейные. Таблоид в этой Ну, я хочу Немножко. сказать, что в этом вот эта справа Рыбки, она тут во все попала. Это и секс, это и жыццё богатых, это и жыццё людей улады, гэта і скандал. Але я думаю, что у, так бы мовіць, яшчэ одна база — это пэўная реакция, массовая реакция на вот эти российские, так бы мовіць, интеграционный наступ. Расейцы, может быть, ну, в Кремле, может быть, думали, что белорусы як бы, ну да, ну мы ж братья там с русскими, надо аб'ядноўвацца, а нет, наадварот, реакция в пэўным сэнсе антирасійская атрымалася. Вот я хотела- А вот это такая как бы идентичность. Яна наша в этой ситуации, может быть, полгода тому нават здарся такая ж ситуация, яе бы обороняли вот в таким же опытании меньше людей. А в этой ситуации и нет, ребята, мы все-таки это мы все-таки белорусы. Ну, Вот я хотела бы, Тимур, яшчэ вот некалькі прыкладаў прывесці крыху адваротных пра расійскіх грамадзянаў. Ну, у беларускай турме 2 месяцы вот 6 гадоў таму сядзеў Баўмгерцнер, кіраўнік Уралкалію, так? І тады такой гучнай кампаніі, вельмі выразнай, з боку Расіі не было. Цяпер знаходзіцца таксама палітычна-сексуальна Очень, удзельніца. очень просто, потому что делал Баумгертнер, как устроен его бизнес и в чем схема, из-за которой его посадили, человек понять не может обычный. А что сделала Настя Рыбка и за что ее посадили, понять А вот может што каждый зрабіла абсолютно. Буціна, якая Все в цяпер курсе. сядзіць у амерыканскай турме, таксама палітычна-сексуальны скандал. Так, ну і расійскія ўлады прадпрымаюць намаганні для яе вызвалення, абмену, там нейкія спробы вядуцца, такія перамовы. Вот Это ад чаго потому что это тоже, залежыць? кстати, мне кажется, любой может понять, потому что она была подругой и, может быть, больше, чем подругой бывшего российского сенатора, а сейчас зампреда российского Центробанка Виталия Торшина, который неплохо знают в России. И это дело, которое не обсуждается на телевидении, это просто конкретный человек, довольно влиятельный, обсуждает это там, с Путиным, возможно, каким-то образом один раз обсудил, вряд ли он часто может к нему зайти, и добивается ее возвращения. Ну и потом она знает чуть больше, чем должен знать человек в американском суде. Тут просто история, конечно, политическая, которая связана тоже с этими самыми вмешательствами в американские выборы. Просто Россия очень странным способом залезла в эти выборы, так что туда даже Настя Рыбка попала. Но на самом деле, если говорить про Беларусь, вот я не знал, что тема секса табуирована в Беларуси. Мне почему-то казалось, что, как в соседней Украине, это все запреты давно сняты. Но если это так, то на самом деле это не очень хорошо, что через Настю Рыбку тема секса будет открываться, но вообще-то это падение железного занавеса в самом прямом смысле этого слова. И этот шаг, который сейчас сделал Лукашенко, он назад уже не провернет этот фарш. В общем-то, страна должна. Ну, только не делайте Настю Рыбку, пожалуйста, депутатом, потому что в соседней стране с Надеждой Савченко это кончилось уголовным преследованием Надежды Савченко за терроризм. Ну, от мы уже згадалі службу пратаколу управлення справаў прэзідэнта, вельмі закрытую, яку вельмі прыгожыя дзяўчыны працуюць, і мала вядома пра гэта. Я хацела б згадаць яшчэ одну справу, звязаную і са службай пратаколу, і з якраз вот са справай Насты Рыбкі. Алекс Леслі, ураджэнец Віцебску, от 2 гады таму праводзіў трэнінгі для былой супрацоўніцы службы пратаколу Лукашэнкі, Васіліна Вялічка яе завуць, так. Так. І тады Васіліна абвінаваціла яго ў сексуальных дамаганнях і ў маральнай травме. Вот сам факт, Ну, что он ужасный человек, мне кажется. Он просто это зло, І тут той которое может акцент. возникнуть только на запретах как раз. Ну так. Вот, гэта безумоўна так, і, дарэчы, вот у гэтай гісторыі яго мала згадваюць як чалавек, а тым не менш ён чалавек, які маніпуляваў вот всеми гэтымі дзяўчынамі, і яны все траплялі на гэтыя яхты, і все астатняе, все адбывалася. А представляете, если Алекс Лесли знает про Александра Лукашенко что-то такое, что если он окажется в российском суде, то это будет действительно желтый скандал. Вот Ну, это будет номер. Вот якраз Наста Пелюгіна, якраз і вас хацела запытацца, ці вы думаеце, магчыма, што вот у некаторай ступені, не першы чыннік, але там пяты, шосты, таму, што Александр Лукашенко вырашыў вызваліць Анастасію Вашукевич, звязаны і з тым, што вот віцеблянін Кірылаў нейкім чынам, магчыма, таксама трэніраваў жанчын, якія цяпер уваходзяць у гэтую службу пратакола? Мы можам толькі здагадвацца, это не факты, натуральна. Натуральна, мы можам толькі здагадвацца, і важна памятаць, што ў Беларусі супраць Кірылава за дамаганне да вялічкі магчымыя заведзена крымінальная справа. Я не ведаю, ці яна яшчэ дзеючая, але вось якраз пасля публікацыі расследавання Навальнага у соцсетках, бэнеце жартавалі, што якраз Лукашэнка мае падобных эскортніц кшталту службы пратаколу, якая прынамсі часам там бываюць злівы. Напрыклад, нядаўна ўзнагароджаная Лукашэнкам Марыя Васілевіч падчас сваіх кантактаў з Лукашэнкам яна шмат жартавала у сваіх сторыс. Так, гэта кантэнт, які знікае, але ўсё роўна там можна было, калі адсочваць, нешта злавіць і запісаць. Гэта якраз абмяркоўвалася калісьці служба пратаколу і Рыбка гейт у вашай перадачы, Ганна, «Толькі жанчыны». І ну, але можна, я мяркую, што ўсё ж такі магчыма, перасякаліся служба пратаколу і дзесьці трэнінгі Алекса Леслі, таму што мадэльны бізнес рознага кшталту ў Беларусі, як і любой постсавецкай краіне, не так уж і развит, і таму пэўныя коучы маглі дапамагаць дзяўчатам разняволіцца ці нешта іншае, нечаму іншаму вучыць. Дзякуй вялікі, Наста. Юра, от у нас уже мала застаецца эфірнага часу. Якую славу Беларусі прынесла Насця Рыбка? Ну, ведаеце, як той казаў, што любая рэкляма станоўчая, акрамя некралогу. Некралогу, дзякаваць Богу, няма. В прынцыпе, яна як бы хоць і выступае в этой сітуацыі пэўным сэнсе ахвярай, а ў пэўным сэнсе і пераможцай. Она не проиграла эту гульню. И в этом сэнсе, ну что, вот, так сказать, беларуска, якая не проиграла гульню с такими, так бы мовіць, моцнымі гульцамі. Вот, а не проиграла. І ведаеце, мне яшчэ цікава, вот пра што вы на самым пачатку сказалі, а оно так атрымалася, дарэчы, і ў расійскай свядомасці, і ў беларускай свядомасці. А Навальный-то с Лукашенком оказались в одной лодцы. Лодцы. Брак, потому Они что оказались общий. как бы и вораг агульны, и як бы ход гульні той самы. Коррупционеры. Этот змагаецца с коррупционерами, этот змагаецца с коррупционерами. Народные герои. Цімур, вы рабілі вот з паўгода таму такі прагноз, як будзе развівацца беларуска-расійскія адносіны, і паводле вашага прагнозу вельмі цяжка прыйдзецца Лукашэнку. Ну вот у гэтым цяперашнім інтэграцыйным расійска-беларускім скандале справа Рыбкі, яна каму дала больш Дала она, дывідэнтаў? наверное, больше Александру Лукашенко возможностей, но я не уверен, что у него есть материальная основа для того, чтобы воспользоваться этими возможностями. Возникает некое подозрение, что это последний аккорд. Вот такой у меня. Но я не готов сейчас, конечно, делать прогнозы, потому что это очень неправильно обсуждать будущее Беларуси на основании отношений между Лукашенко и Путиным, потому что есть еще белорусский народ, и он свое слово еще не сказал. И он скажет это, когда будет уже или совсем поздно, или в самый последний момент, но он скажет это. Я в этом уверен. Какое это будет слово, я не знаю. И никто сейчас, мне кажется, сказать точно не сможет. І на гэтае слово вот эта справа нейкім чынам могла паўплываць на гэтае Да, слово? Конечно, она могла, она показала, на самом деле, чем интересна история с Настей Рыбкой, потому что эти кадры вот в Беларуси, мне кажется, должны восприниматься, то есть вот так будут делать с каждой человеком, который в Беларуси Вот так живет. Возьмуць на лётнішчы, вот так возьмуць і будуць ламаць, кідаць у вазок. Это неприятные кадры. Я бы на месте Кремля, если бы начинал интеграционный процесс, подождал бы, пока все это успокоится, потому что это ровно то, что должен каждый примерить на себя. И не потому, что он себя ассоциирует с Настей Рыбкой. Настя Рыбка, ну, слушайте, Настя Рыбка, в конце концов, она же не... Она это делает осознанно и никого не призывает делать так же, по большому счету. У нее такая работа. Любой человек, который делает свою работу, может оказаться на ее месте. Вот и смотрите сами. Вот и все. Вот рэакцыя Менску на справу Анастасіі Вашукевіч была для многіх нечаканай. Гэта быў такі рэдкі выпадак, калі ўлада Беларусі встала на абарону сваёй грамадзянкі. Ці, ну, добра папіярыла свой вобраз абаронцы беларусаў, пра што зараз і Цімур, і Юра гаварылі. І зрабіла гэта, калі выкарыстаць адзін з улюблёных выразаў кіраўніка Беларусі, то зрабіла гэта жесточайше. А пра розныя сэнсы гэтага слова раскажа сёння мовазнаўца «Свабоды» Вінцук Вячорка. Ці чулі нашыя суразмоўцы слова «жесточайше»? Рэакцыя амаль ува ўсіх чамусьці вельмі эмацыйная. Слово «жесточайше». Ці чулі вы калі-небудзь? Да. Адкажаце нам? Ну, отказы. Чулі. Естественно, слышали. Чулі? Да. Ну, яўна тут не асацыяцыя з расійскай класычнай літаратурай 18 стагоддзя, калі Трэцьякоўскі крытыкаваў Сумарокава за неупотребительное слово «жесточе» замест прынятага ўжо тады «жесточайше». Ды і паўтараюць за кімсьці менчукі яўна з нерасейскай фанетыкай. Жесточайше. Жесточайше? Людзі адмяжоўваліся ад падступнай лексемы. Мы не используем его. А чаму вы яго не выкарыстоўваеце? Не знаю. Ну, я в основном его не использую. А вот вы выкарыстоўваеце такое слова ў сваім жыцці? Вельмі рэдка. А чаму? Зачем? Не, не выкарыстоўваем. Выкарыстоўваем у жыцці. Але чулі яго? Чулі. А ў якіх сітуацыях чулі? У школе. А школа, дарэчы, аказалася беларуская. І дзе ж менавіта ў школе? На уроках. Напэўна, на гісторыі. Настаўнікі так кажуць. Не, у падручніках. Ды няма гэтага слова ў беларускіх падручніках. Але нарэшце маем упэўненую спасылку на крыніцу. Хто яго вось так выкарыстоўвае? Я. Александр Лукашенко. Ну, вядома. У расейскай інтэрнэт-прасторы гэтае слоўца, дзякуючы кіраўніку Беларусі, лічыцца асноўным беларускім мэмам. То, что я сейчас обозначил, иметь это как жесточайшее указание к вашей работе. Аўтар мэму прызнаўся, што загадаў так званым сілавікам. «Я просил этих военных не поддаваться на провокации, но если будут плевать в морду, действовать жесточайше». Палітолягі адзначаюць асаблівую ролю гэтага слова ў фармаванні вобразу улады. Цытую: «Яго фірмовае «жесточайше» з характэрным вымаўленнем выглядае адлюстраваннем палітычнага мыслення і кіраўніцкага стылю», піша Александр Класкоўскі. Адкуль архаічнае жорсткае расійскае слово прыйшло ў лексічны запас Александра Лукашэнкі, няма ведама. Але цікава параўнаць яго з характэрнай лексікай кіраўнікоў Беларусі розных эпох. Да нас не дайшлі стэнаграмы-фанаграмы, не ведаем даслоўна, што казаў Жыгімонт III у сваіх прамовах, але пісаныя ад яго імя артыкулы статута 1588 году маюць зусім іншыя ключавыя словы. Скажам, артыкул пра абарону гонару. «Каму бы шло о честь, яко борзда, это значыць, як мага хутчэй, справядлівасць учынена быць і маець». А вось артыкул аб нябранні мыта, падаткаў. «Шляхце у том панстве нашем даем тую вольнасць прадаваць і праўдзівае яго збожжа». «Справядлівасць учыніце», «даем вольнасць» — такія ці не найчасцейшыя словы манарха, і гэта пры відавочнай жорсткасці, акрутнасці тае эпохі. Але ці беларускае ў цэлым гэтае слово, ці правільнае? Вот скажи, як вы лічыце, па-беларуску правильно казаць «жесточайше»? Да. Смотря к чему оно относится. Иногда, может быть, и да. Ну, не вельмі, напэўна. Таму просім суразмоўцаў перакласці «жесточайше» на беларускую мову. Мабыць, такога няма. Няма. Жесточайше. Мне кажется, нет. Жесточайше. Жесточайше, мабыць. У расійскай мове формы на ейш, эйш — гэта найвышэйшая ступень, па-расейску превосходная степень параўнання. У беларускай мове такая ступень утвараецца іначай, з прыстаўкай най. І нашыя рэспандэнты, між іншым, сумленна спрабуюць гэта ўспомніць. Насколько я помню, там совершенная форма, там наижесточайшая. Але ж у нас корань іншы. А на беларускую мову перакласці? А, жорсткі. Найбольш жорстка, ці так от сказаць. Вельмі жорстка. Так, і простыя аднаслоўныя формы вышэйшай і найвышэйшай ступеняў параўнання ад гэтага кораню папросту не ўтвараюцца. Відаць, для беларускага менталітэту жорсткасць сама па сабе рэч нагэтулькі надзвычайная, што дадатковай градацыі не патрабуе. «Жесточайше» — трасяначнае слово, якое часта ўжывае Александр Лукашенко. Напэўна, не ён адзін. Слоўца смешнае, але Беларусь і сапраўды мае патрэбу ў менавіта такім адстойванні сваёй незалежнасці. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Цімурам Алеўскім, Юрыем Дракахрустам і Настай Пелюгінай у Менску думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.